Размаўляць і прамаўляць, казаць, гаманіць, гаварыць, гутарыць, дыскутаваць і згаджацца, абменьвацца думкамі і меркаваннямі, сакатаць і шчабятаць, зюзюкаць і дудукаць, красамоўнічаць, жартаваць і шуткаваць, баіць, сыпаць слоўцамі, дзейкаць, весці гамонку і трымаць гаворку, пускаць пагалоску, таройкацца, лапатаць і мянціць, трубіць у вушы і званіць ва ўсе званы. І ўсё гэта, вядома, мы будзем па-беларуску ў праграме «Мова на нова». Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Як трымаць сябе ў добрай фізічнай форме, а таксама якія правільныя формы назоўнікаў, прыметнікаў, дзеясловаў і лічэбнікаў ужываць? Сёння мы паразмаўляем з беларускім селебрыці, музыкам Пітам Паўлавым. Прывітанне, Піт! Вітаю. Зараз я раскажу вам, як сабе трымаць у форме. Што рабіць таму, хто толькі пасля доўгага перыяду вось такого застою фізічнага падыходзіць да практыкавання? Галоўнае, што трэба ведаць, што мэтаю з'яўляецца не нашкодзіць. І любыя гераічныя высілкі, пераадольванне сабе, могуць знікнуць толькі праз некаторы час, калі з'явіцца нейкая пэўнасць сабе, давер да сабе, і калі з'явіцца ўжо дакладнае веданне, што вось я, напрыклад, вот это я магу, і магу крышачку зрабіць наступны крок. Зрабіць вось гэтае практыкаванне, спорт, зрабіць часткай свайго жыцця, я лічу неабходным для кожнага беларуса, бо калі этого не зрабіць своечасова, то прыйдзецца большую частку свайго жыцця траціць на здароўе, медыкаменты, на нейкія іншыя рэчы. І так, першае практыкаванне, нумар адзін, якое трэба ўвесці в свой штодзённы ўжытак, гэта менавіта шпацыр. Гэта самае простае, найлепшае практыкаванне, самае найлепшае практыкаванне. Некаторыя трэнеры лічаць, што вось гэтая гадзіна ў дзень, ці вось 8-10 кіламетраў можа закрыць все вашыя патрэбы фізічнай актыўнасці, вырашыць все вашыя праблемы. Другі складнік вельмі істотны. Першы шпацыры, другі складнік яшчэ больш істотны. Размінка гэта проста падмурак здаровага лада жыцця. У нас ёсць самыя вялікія цягліцы ці мышцы, самыя вялікія. Гэта раз, два, тры, гэта ў нагах. І потым вялікія мышцы, вось гэта шырачайшыя мышцы спіны. І менавіта іх пачынаем размінаць. Самыя лепшыя практыкаванні гэта прысяданні. Вот просто можам паспрабаваць. Галоўнае не прысядаць вось так. Это шкодна для каленяў. Прысядаць быццам бы ты прысядаеш на нейкі зэдлік. Вот з простай спіной не атрымаецца. Ты крышачку. Да, і вось для раўнавагі, для баланса можаш. Да, і вось робіш, напрыклад, 10 гэтых прысяданняў проста энергічна, спакойна, досыць глыбока трэба рабіць, досыць глыбока. Я раблю выпады. Выпады на самыя моцныя мышцы. Гэта вось такое практыкаванне. Яно вельмі простае. Калі вы ў сабе в офісе, у сваім кабінеце, глядзіце, можете зрабіць вось так, паглядзіце. Гэта такі варыянт. Працаўнікі хай цяпер глядзяць. Для офіса, глядзіце. Каб не хадзіць. Таму што месца няма. Няма месца, да. Ці ў кавалерцы. Можете зрабіць тое, што робяць все футбалісты. Глядзіце, тут істотна. Тут расцягнуць максімальна вось так. Каб праз нагу пацягнуць все гэтыя мышцы, разумееце, вось нацягнуць, выцягнуць, вось так. Каб пайшло. Зараз пакажу практыкаванне. Я в мінулым барацьбіт, я займаўся барацьбой, прафесійна займаўся барацьбой. І зараз я займаўся яшчэ адзінаборствамі, і я зараз пакажу вельмі тыповае практыкаванне, разміначнае для адзінаборцаў. Зараз просто пакажу. Глядзіце, гэта на плечы. Звычайна, вось такія рухі. Да, звычайна барацьбіты робяць вось так. Вось. І на гэтыя. Вы вельмі часта заўважыце в спартовых залях вось так.
Так, робіць. Да, гэта нейкі такі боксерскі понт. Вось. Ага. Калі пераходзім да дронжка, да турніка, то самае базавае практыкаванне на вось гэтай шырачайшай мышцы спіны з'яўляецца класічнае падцягванне. І падцягваем грудь да грудзі. І зараз я вам покажу самае максімальнае маё дасягненне, якое я вот зараз дасягнуў. Гэта так званы выхад сілай. І вось тут, калі ўжо знаходзішся, можна зрабіць такія падводачкі пад гэтае практыкаванне. Вось такія адцісканні ад перакладзіны. У фінальнай фазе менавіта яны патрэбны. Браво! Піт, паслухайце, мы паразмаўлялі пра тое, як падтрымліваць сябе ў фізічнай форме, а як падтрымліваць сваю беларускую мову. Мо вы нам таксама параіце. Глядзіце, мой выпадак ізноў жа досыць экстрэмальны. Я займаюся, это называется творчасць. Беларуская мова дае магчымасць, надзвычайную магчымасць стварыць сваю ўласную новую рыфму, напрыклад. Вот расійская ці ангельская вам такую магчымасць просто не дасі, а беларуская дасі. Не дасць. Не дасць. Не дасць. Але ў нас сказалі не дасі. Пад Слуцкам. Пад Слуцкам, так. Дзеда я бачыў аднойчы ў жыцці. Але моя мама з дзяцінства мне спявала калыханкі і апавядала казкі. І калі яна гэта рабіла, змянялася ўсё. Змянялася інтанацыя, змянялася яе пастанова, яе гартані. Змянялася проста ўсё. І з'яўляўся вось гэты гук, які, як я зараз разумею, называецца беларускай мовай. Але яна проста размаўляла голасам майго дзеда Андрэя, свайго таты. Яна расказвала тыя самыя байкі, тыя самыя казкі, тыя самыя прымаўкі, якія ён прамаўляў. Напрыклад, наша сямейна, калі ты, напрыклад, знайшоў тое, што ведаюць все, дзе мусіць быць, ты знайшоў тое, што відавочна. У нас у сям'і казалі, знайшоў сякерку пад лаўкай. Вось гэта... О, які цудоўны адпаведнік, вельмі цікава. Першы раз я зразумеў, што беларусы адрозніваюцца ад агульнасавецкай прасторы першы раз в жыцці. Я адчуў, калі прыехаў у піянерскі лагер у Крым, дзе было шмат дзяцей з Масквы, менавіта з Масквы. Бо там было шмат украінцаў, і там таксама немагчыма было адчуць гэтае адрозненне. Там сваю адметнасць вы нейкую усвядомілі, так? Я усвядоміў суцэльную сваю адметнасць, што я адрозніваўся і ад украінцаў досыць моцна, і, натуральна, ад гэтых расейцаў з Масквы. Вось гэтых вельмі інтэлігентных дзяцей з Масквы, яны былі зусім розныя. Там нават узнік сур'ёзны канфлікт паміж імі і украінцамі. Была нават бойка такая, досыць, такая сур'ёзная. А як так здарылася, што беларушчына ўцягнула вас у сябе, захапіла, сталася вашым такім элементам вашага жыцця? Глядзіце, гэта адбылося праз музыку. Не сакрэт, што мяне запрасілі на той момант у адзін з трох самых лепшых, самых уплывовых і самых легендарных беларускамоўных гуртоў. Мяне запрасілі ў гурт «Мроя». Мяне запрасіў Лявон Вольскі, проста падышоў да мяне падчас нейкага фэсту, не нейкага, а я нават памятаю гэты фэст. Гэта быў фэст, прысвечаны нейкай гадавіне Варшанскай бітвы ля опернага тэатра. Я там тусаваўся, і да мяне падышоў Лявон Вольскі. Прапанаваў мне паспрабаваць граць у гурце «Мроя». Гэта, разумееце, калі б зараз взяли какого-то хлопчика з вуліцы і прапанавалі яму граць у гурце 30 Seconds to Mars, альбо ў «Металіку». Вось это было прыкладна такое... Такое пачуццё? Такого ўзроўня прапанова. Гэта было... Нам было по 26, по 27 год, а мы были отлиты уже в бронзе. Нас называли динозаврами. Вы были зорками, так? Так, але зразумееце, што... Вядомымі на ўсю Беларусь. Для так маладых людзей быць атлітамі ў бронзе, гэта было вельмі цяжка, напэўна, непрыемна з пункту гледжання творчасці. Мы былі ў гэтай, разумееце, закартаванай в гэтай прасторы зорнасці і вось гэтых чаканняў. Гэта перашкаджала нейкім пошукам творчым. І таму гурт «Мроя» быў знішчаны, пахаваны.
Ось мой приход, это был апошняя спроба выцягнуць менавіта мрою. Неудалая спроба, тому што нават вось гэты альбом, які быў напісаны разам са мной, як з гітарыстам, ён амаль гэтай песні не запісаная. Гэты альбом не існуе ў запісаным выглядзе. І был развален гурт «Мроя», і потым паўстаў уже гурт «НРМ». Гэта тая легенда, якую все ведаюць, і часткай якой я з'яўляюся. Вось гэтай легенды, якая значна большая за нас за ўсіх чатырох. Яна крыху большая, чым мы. Яна зрабілася мацнейшай. Што б сказалі тым людзям, якія сумняваюцца, ці пераходзяць на беларускую мову? Нейкі, можа, такі ведаеце, такую параду ці нейкія словы захвочвання? Як можна было б іх крышачку падштурхнуць да таго, каб людзі выбіралі беларускую мову? Глядзіце, зараз выбар зроблены за нас. Расія зрабіла гэты выбар за нас. Да таго, як пачалася вайна, нават наша рэвалюцыя ўжо зрабіла гэты выбар, але яшчэ не на 100%. Але водораздзелам з'яўляецца менавіта вайна. Каб нам проста захавацца як этнас, захавацца як людзі, каб не было ў нас бучы, нам трэба проста зрабіць гэты просты жэст. Прадэманстраваць рускім перадусім і ўсяму свету сваю адметнасць. Літоўцам, калі мы прыязджаем да Вільні, яны не разумеюць, чым адрозніваецца беларус ад рускага, пакуль ты не начнеш размаўляць па-беларуску. Палякам, і самім сабе. І глядзіце, каб стварыць новыя сутнасці, вось новыя сутнасці зараз, лепш за ўсё прыдатна менавіта беларуская мова. Таму што яна дае магчымасць адразу з першых крокаў знайсці нешта адметнае. Вось проста паглыбіцца ў нейкую сваю ўласную прастору. Вось, напрыклад, у мяне ёсць песня, там ёсць слова пракрастынацыя. І у мяне атрымалася зарыфмаваць і ўвесці ў песню слова пракрастынацыя. І, магчыма, я адзін з першых, хто проста ўжыў гэтае слово ў песні. Можа, мы яе паслухаем, а вы выканаеце для нас і нашых гледачоў? Не, глядзіце, я вам выканаю іншую песню. Я падрыхтаваў зусім іншую песню. Яна ўзыходзіць к маім самым першым акустычным аранжыроўкам. Менавіта я хацеў паказаць і надвор'е, і месца адпавядае менавіта гэтай песні. З задавальненнем паслухаем. Недзе там глыбока пад скурай вздымаецца холодная хваля. Я наверсе, вышэй не скочыш свае пыху, і гонар люляю, крочыць ды паляцець проста насустрач уласнаму лёсу, крочыць ды паляцець вольна, як птах у нябёсах. Недзе там глыбока ўнізе змоклы горад, бы на далоні зазіраю в окны, углядаюсь да болю, шукаю сабе, сціскае скроні, крочыць ды паляцець проста насустрач уласнаму лёсу, крочыць ды паляцець вольна, як птах у нябёсах. Шэраг дзён замкнёны ў кола, час цячэ, вада бяжыць, лёг нам в окны новы золак, а мне застаецца жыць. Недзе там глыбока пад скурай вздымаецца холодная хваля. Я наверсе, я на самым краі, я сяджу
ногами мотляю.